Паўночная частка Петрыкаўскага района, зона ляснога масіву, значна аддаленая ад населенага пункта. По той причине, что это самая экологично небяспечная частка Гомельской области. Данное место – это место захоронения многие десятилетия назад пестицидов, ядохимикатов. Атрутная спадчына мінулых часоў. Паводле архіўных даных, першае пахаванне хімікатаў са скончаным тэрмінам прыдатнасці тут створана ў 1974. Падобнае ёсць і ў іншых абласцях Беларусі, але Петрыкаўская самая маштабная. А віной усяму нашэсце насякомых. У бітве за ўраджай чалавецтва стала выкарыстоўваць пестыцыды, каб прыбраць з палёў шкодных казурак. Стабільнасць ураджаю сёння – гэта цуд, які нам забяспечылі ўдабрэнні і пестыцыды. Дарэчы, першыя прымітыўныя сродкі аховы раслін з'явіліся каля 4,5 тысяч гадоў таму, калі старажытныя шумеры пачалі выкарыстоўваць серу супраць насякомых. Сучасныя пестыцыды прымяняюцца галоўным чынам у сельскай гаспадарцы. Яны дапамаглі перамагчы шкоднікаў і голад, але стварылі іншую праблему. Пратэрмінаваныя хімікаты небяспечныя і для экологии, и человека. Непригодные пестициды содержат в себе очень опасные вещества, которые при взаимодействии с подземными водами распространяются на большое количество расстояний. Атрутныя залежы здабываюць з пахавання, упакуюць у пластиковую тару і вывозяць, каб абяшкодзіць. Такія выратавальныя работы на Гомельшчыне вядуцца ўжо каля 2 десяткаў гадоў. С 2008 года уже извлечено более 2800 тонн вот этих опасных отходов. Ежегодно на протяжении многих лет проводится локальный мониторинг подземных вод в районе вот этого захоронения. Имеется 8 наблюдательных скважин. Отбор проб осуществляется по 31 веществу. Дакладная колькасць закапаных хімікатаў невядома. Мяркуецца іх яшчэ не менш за 2000 тонн. Тут, як гаворыцца, ускрыццё пакажа. Аналагічныя мерапрыемствы праводзяцца і ў іншых краінах. Памылкі мінулага маюць вялізныя маштабы. У 60-70-х годах састарэлыя пестыцыды закладвалі ў траншеі і закрывалі пластом гліны і грунта. Так па ўсім свеце было пахавана больш за 500 тысяч тонн. Самае небяспечнае, што пра некаторыя месцы інфармацыя страчана. Навукоўцы зараз вырашаюць, якім спосабам лепш абяшкодзіць або знішчыць ядахімікаты. У Беларусі на гэтыя мэты сродкаў не пашкадавалі. Дзеля выратавання экалогіі ў Чачэрскім раёне створаны спецыяльны комплекс па перапрацоўцы і пахаванні прамысловых таксічных адходаў. Менавіта сюды прывозяць атрутныя знаходкі з тэрыторыі ўсёй краіны. Наше предприятие является природоохранным объектом. Наша основная деятельность – это накопление и хранение до обезвреживания опасных веществ первого-второго класса опасности. В основной своей массе это пестициды. На сегодняшний день на предприятии в специальных объектах хранения накоплено и хранится порядка 6000 тонн отходов первого-второго класса опасности. Бочки з пестыцыдамі змяшчаюць у бяспечнае асяроддзе. Захоўвацца яны будуць у спецыяльных бункерах з гідратэхнічнага бетону на глыбіні 7 метров. Подобный режим хранения обуславливается опасностью веществ, которые устанавливаются на хранение, так как данный вид отходов содержит стойкие органические загрязнители, которые, в свою очередь, попадая в элементы окружающей среды, вызывают стойкое заражение и, в свою очередь, могут влиять на здоровье населения. Все отходы, которые поступают нам на долговременное хранение с целью последующего обезвреживания. То есть на сегодняшний день предприятие, область и министерство, мы находимся в поиске, в процессе реализации проекта по созданию объекта по обезвреживанию опасных отходов. Метод понятен, это происходит в других странах, точно так же будет и у нас, это сжигание. У свеце ж паралельна з абяскоджваннем адпрацаваных сельгасхімікатаў вядзецца работа і з першапрычынай. Ці працягваць выкарыстанне пестыцыдаў і якіх, а можа іх зусім забараніць, тэма пакуль застаецца адкрытай. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».